Прывітанне, мае маленькія. Сёння мы паслухаем казку Крыса ван Олсбурга «Полярны экспрэс». Шмат гадоў таму, увечар напярэдадні калядаў, я ляжаў ціха ў сваім ложку. Я не варушыўся, дыхаў марудна і бесшумна ды прыслухоўваўся да гукаў. І хоць мой сябар казаў, што гэта немагчыма, я спадзяваўся пачуць гучанне званочкаў на санях Санты. Няма ніякага Санты, настойваў мой сябар, але я ведаў, што ён памыляецца. Глыбокай ноччу я пачуў гук, але гэта быў не звон званочкаў. З вуліцы даносілася шыпенне пары і скрыгат металу. Я паглядзеў в акно і ўбачыў цягнік, які абсалютна нерухома стаяў перад маім домам. Ён быў ахутаны парай, і сняжынкі лёгка падалі вакол яго. Ля адчыненых дзвярэй аднаго з вагонаў стаяў кандуктар. Ён выцягнуў агромны кішэнны гадзіннік і паглядзеў угору на маё вакно. Я апрануў пантофлі і халат, спусціўся на дыбачках уніз па лесвіцы і выйшаў з дому. «Усе на пасадку!» – выгукнуў кандуктар. Я падбег да яго. «Ну?» – сказаў ён, «ты паедзеш?» «Куды?» – запытаў я. «Як куды? На паўночны полюс, канешне», – адказаў кандуктар, «гэта полярны экспрэс». Тады я схапіў руку мужчыны, і той зацягнуў мяне ў вагон. У цягніку было поўна дзяцей у піжамах і начных кашулях. Мы спявалі калядкі, елі цукеркі з нугою белыя, як снег, пілі гарачую какаву, такую густую і насычаную, быццам гэта былі шакаладныя батончыкі. За вакном мільгацелі агні гарадоў і вёсак, але хутка заставаліся ззаду, бо полярны экспрэс імчаўся далей на поўнач. Хутка ўжо не было бачна ніводнага агеньчыка. Мы ехалі праз халодныя, цёмныя лясы, дзе сноўдалі лядачыя ваўкі, а белахвостыя зайцы хаваліся ад нашага цягніка, калі ён грукацеў у гэтай дзікай цішыні. Мы падымаліся на такія высокія горы, што, падавалася, можам дакрануцца да месяца. Але полярны экспрэс ніколі не запавольваўся. Усё хутчэй і хутчэй мы імчалі наперад. Перавальваліся праз вяршыні гор, пераязджалі ля азёраў у лагчынах. Краявіды так хутка мяняліся, быццам мы каціліся на коле аглядаў. Паступова горы ператварыліся ў пагоркі, а яны ў пакрытыя снегам раўніны. Вось мы праехалі бесплодную ледзяную пустэльню, месца вечнай мерзлаты, і нарэшце наперадзе з'явіліся агні. Яны выглядалі як агні дзіўнага лайнера ў заледзянелым моры. «Гэта, — сказаў кандуктар, — паўночны полюс». Паўночны полюс апынуўся агромністым самотным горадам на вяршыні свету з мноствам фабрык, у кожнай з якіх рабіліся калядныя цацкі. Першае, што мы заўважылі, гэта адсутнасць эльфаў. «Яны збіраюцца зараз у цэнтры гораду», – сказаў нам кандуктар, «на месцы, дзе Санта падорыць свой першы калядны падарунак». «Але хто яго атрымае?» – запыталіся дзеці. «Адзін з вас», – адказаў кандуктар. «Глядзіце!» – раптам закрычаў нейкі хлопчык. «Эльфы!» І мы пабачылі на вуліцы сотні эльфаў. Чым бліжэй пад'язджаў цягнік да цэнтру паўночнага полюса, тым марудней мы рухаліся, бо вуліцы былі запоўненыя эльфамі, памочнікамі Санты. Калі пасоўвацца стала зусім немагчыма, цягнік спыніўся, і кандуктар вывеў нас вонкі. Мы праціснуліся скрозь натоўп і ўбачылі сані, запрэжаныя усхваляванымі аленямі. Яны пераступалі з нагі на нагу, а срэбныя званочкі дзынкалі на іх вупражы. Гэта быў чароўны гук, якога я ніколі раней не чуў. І тут эльфы, якія стаялі ў крузе, рассунуліся, і з'явіўся Санта. Усе віталі яго шалёным воклічам. Санта накіраваўся да нас і, паказваючы на мяне, сказаў: «Давайце паклічам сюды гэтага хлопца». І заскочыў свае сані. Кандуктар падсадзіў мяне, і калі я ўладкаваўся на каленях Санты, той запытаў: «Ну, што ты хочаш на каляды?» Я ведаў, што магу папрасіць усё, пра што толькі марыў, але тое, што я хацеў больш за ўсё на свеце, не ляжала ў гіганцкім мяху. Адзінае, чаго я прагна хацеў, срэбны званочак з гэтых саней. Калі я сказаў пра сваё жаданне,
Санта усміхнуўся, абняў мяне і загадаў аднаму эльфу зрэзаць званочак з аленевай вупражай. Як толькі эльф перадаў яму званочак, той падняў яго высока над галавой і абвесціў: «Першы падарунак на каляды!» Гадзіннік прабіў поўнач, і эльфы радасна закрычалі, а ён перадаў мне падарунак, і я паклаў яго ў кішэню свайго халата, ды злез на зямлю. Тады Санта выкрыкнуў імёны аленяў, сцебануў бізуном, яны рвануліся наперад, ды падняліся ў паветра. Сані зрабілі адно кола вакол нас, а потым зніклі ў халодным, цёмным, палярным небе. Як толькі мы вярнуліся ў цягнік, іншыя дзеці адразу пачалі прасіць паглядзець на званочак. Я палез у сваю кішэню, але знайшоў там толькі дзірку. Я згубіў падарунак Санты. «Паспяшаемся назад і пашукаем яго», – сказаў нехта з дзяцей, але цягнік раптоўна здрыгануўся і пачаў рухацца. Мы вярталіся дадому. Страта званочка разбіла мне сэрца. І калі цягнік прывёз мяне дамоў, я развітаўся з іншымі дзецьмі, а пасля яшчэ доўга стаяў у дзвярным праёме і махаў ім рукой. Кандуктар сказаў нешта, але з-за грукату колаў я нічога не пачуў. «Што?» – пракрычаў я. Ён прыклаў рукі да свайго рота і выгукнуў: «Шчаслівых калядаў!» Палярны экспрэс гучна загуў і памчаўся прэч. Наступнай раніцай мы з маёй маленькай сястрой Сарай разглядалі свае падарункі. Калі нам падалося, што ўсе пакункі ўжо разгорнутыя, Сара знайшла маленькую каробачку за ёлкай. На ёй было напісана маё імя, а ўнутры быў той самы срэбны званочак. Там же была цыдулка: «Знайшоў гэта на сядзельцы ў сваіх санях. Зашый дзірку ў кішэні» і подпіс «Спадар С». Я патрос званочак, і ён выдаў такі гук, якога я ніколі не чуў, ні я, ні моя маленькая сястра. Аднак мама сказала: «Ох, ён гучыць надта кепска». «Ага», – паддакнуў тата, – «зламаны мусіць». Калі я трос свой падарунак, бацькі не чулі прыемнага звону. Спярша мае сябры таксама любілі цудоўны спеў званочка, але гады міналі, і званочак для іх назаўжды замаўкаў. Нават Сара аднойчы на каляды сказала, што больш не чуе гэтага салодкага звону. Але для мяне, нават калі я стаў дарослым, званочак працягвае па-ранейшаму чароўна спяваць, як і для тых, хто напраўду ў гэта верыць. Вось бачыце, мае даражэнькія, прыгоды могуць пачацца вельмі нечакана. Хвіліну назад вы сумавалі дома, і вось вас ужо запрашаюць на паўночны полюс. Таму заўсёды трэба быць гатовым да чароўных падзей. І хай хтосьці кажа, што цудаў не бывае, але мы з вамі ведаем, што ён памыляецца. Ну а зараз дзень амаль скончыўся, і самы час рыхтавацца да сну. Дабранач, мае маленькія.